Вітаю вас, шановні телеглядачі. Мене звуть Анатоль Тарасюк. Я з города Кобрина. Мне 28 год, я лічу себе вельми творчай натурай. Таму праца на телеканале «Беларусь-3» дазволіць мне знаходзіцца на сваім месцы. Спадзяюсь, што менавіта я буду знаёміць вас з навінамі айчыннага шоу-бізнесу. Творчасцю я пачаў займацца яшчэ ў школе. 2 гады хадзіў у раённую школу діджэяў пры раённым цэнтры дзіцячай творчасці. Быў карэспандэнтам раённай газеты «Кобрынскі вестнік», паралельна вывучаўся на журналісцкіх курсах. Пасля заканчэння школы паступіў на заочнае аддзяленне міжнароднага гуманітарна-эканамічнага інстытута па спецыяльнасці паліталогія. У гэты час я працягваў займацца творчасцю, але ў новым фармаце. Новы для краіны маладзёжны бум пад назвай «Вулічныя танцы» і мяне не абмінуў. Я прымаў удзел у канцэртах, майстар-класаў вядучых танцораў краіны, у розных спаборніцтвах, нават часам перамагаў, а яшчэ паспрабаваў сябе ў ролі спецыяльнага карэспандэнта тэлеканала «Беларусь-4», рыхтаваў шэраг сюжэтаў на розную тэматыку. Зараз я являюсь стрынгерам-фрылансерам, дзе асвятляю хакейныя матчы ў аматарскай хакейнай лізе «Бярэсце». Ад усяго пералічанага варта дадаць, што я вельмі люблю спорт, асабліва спартыўнае адзінаборства і футбол. Галасуйце за мяне на сайце www.беларусь.бай, ваш голас і падтрымка мне вельмі патрэбны. Я ж, у сваю чаргу, абяцаю радаваць вас, дзяліцца пазітывам і ствараць святочны настрой.